Я думаю, што кожны раз, калі мы пераступаем парог гэтага дома малітвы, кожны з нас прыносіць з сабой нейкі цэлы багаж. Нехта прынёс радасць, таму што, можа, Бог адказаў на вашу малітву ў гэтым тыдні. Можа, хтосьці прынёс боль, таму што здарылася нейкая страта ці здрада. Хтосьці прыйшоў стомленым пасля цяжкага працоўнага тыдня, а хтосьці ў чаканні цуду, таму што сілы ўжо на зыходзе. Мы выходзім у гэтую залу, глядзім па баках і бачым проста людзей. Кагосьці мы ведаем шмат гадоў, кагосьці бачым упершыню. Хтосьці апрануты сціпла, а хтосьці вельмі прыгожа. Нехта усміхаецца, а нехта хавае вочы. І ў гэты момант трэба вельмі лёгка можна падумаць, што мы такія розныя, што нас увогуле аб'ядноўвае. Можа быць, мы проста ў адным будынку і проста збіраемся у одну нядзелю. Але Бог хоча сёння зняць з нашых вочаў гэтую заслону штодзённасці. Ён хоча, каб мы ўбачылі тое, што бачыць Ён. І апостол Павел адкрывае нам узрушаючую ісціну, што мы не проста нейкая група вернікаў, якія сабраліся тут па звычцы. Мы не проста гледачы ў адным зале, мы цела. І не проста цела, а цела Христова. І сёння я хачу, каб мы з вами паглядзелі на тры важныя аспекты гэтай ісціны. Першае, што наша адзінства ў разнастайнасці. Другое, наша залежнасць адзін ад аднаго. І трэцяе, што наш агульны служыцель Ісус Христос. Давайте мы з вами прачытаем 1 Карынцянам, 12 раздзел, 12 верш. «Бо як цела адно, але мае шмат членаў, і ўсе члены аднаго цела, хоць іх і шмат, ёсць адно цела, гэтак і Христос». Павел пачынае з дзіўнага сцвярджэння. Ён не кажа «гэтак і царква», ці яшчэ штосьці іншае. Ён кажа «гэтак і Христос». Разумееце? Христос, ён не недзе далёка, на нябёсах, назіраючы за намі зверху. Ён сёння на гэтым месцы. Ён прысутнічае тут, у гэтай зале, і ён прысутнічае ў нас. Мы працяг яго прысутнасці на зямлі. І калі свет глядзіць на нас, яны павінны бачыць Ісуса. Далей Павел, ён гаворыць аб разнастайнасці. Уявіце сабе чалавечае цела, яно уладкована геніяльна. У нас ёсць вочы, якія бачаць, вушы, якія чуюць, рукі, якія працуюць, ногі, якія ідуць, сэрца, якое пампуе кроў, лёгкія, якія дыхаюць. І кожны орган выконвае сваю унікальную функцыю. І сапраўды, калі мы пачынаем разважаць пра гэта вельмі дзіўна, што гэта ў нас ёсць. А ўявіце, што б здарылася, калі б усё цела складалася з адных вачэй. Я думаю, што гэта было б сапраўды дзіўнае відовішча, хадзячае вока. Гэта вока бы бачыла ўсё, але не магло б нічога ўзяць, не магло нікуды пайсці, нічога зрабіць. Або калі б усё было цела адным вялізным вухам, канешне, мы б сапраўды ўсё чулі на гэтым свеце, але былі б зусім бездапаможныя. 14 верш гэтага ж раздзела Павел піша: «Бо і цела – гэта не адзін член, але шмат». Што гэта значыць для нас сёння? Гэта значыць, што Богу не патрэбны копіі. Яму не патрэбны аднолькавыя хрысціяне, зроблены па трафарэт. Калі Бог ствараў нас, Ён разламаў гэтую форму. Вы унікальныя. У вас унікальны тэмперамент, унікальны жыццёвы досвед, унікальныя дары і таленты. Хтосьці з вас экстраверт, і вы заражаецеся энергіяй ад зносін. Хтосьці з вас інтраверт, вы любіце цішыню і глыбіню. Хтосьці практык, які любіць рабіць нейкія справы. Хтосьці мысляр, які любіць разважаць над словам. І гэта нармальна. Гэта не нейкі недахоп, гэта асаблівасць канструкцыі, стварэння Божага. І часта ў царкве мы спрабуем сябе падагнаць усіх пад адзін стандарт. Мы глядзім на кагосьці і думаем, чаму ён не можа маліцца гэтак жа горача і гучна, як Пётр? Чаму мы не можам служыць гэтак жа ціха і непрыкметна, як Ганна? Але Бог не стварыў Пятра, каб той стаў Ганнай. Ён стварыў Пятра Пятром, а Ганну Ганнай. І калі вы сёння глядзіце на кагосьці і думаеце, я не такі духоўны, як ён, я не маю такога дару, як у яе,
Спыніцеся. Бог, ён не памыліўся, калі ствараў вас. Вы патрэбны яму менавіта такім, якія вы сёння ёсць. Са сваім характарам, са сваім тэмпам, са сваім спосабам любіць і служыць. Другі важны аспект гэтай ісціны – гэта ўзаемазалежнасць і ўзаемная павага. Павел, ён працягвае ў сваім пасланні і пераходзіць да вельмі практычных рэчаў. Ён апісвае дыалог, які мог бы адбывацца ў целе. Гэта 15-16 верш. Калі скажа нага, як я не рука, я не ад цела, хіба дзеля гэтага яна не ад цела. І калі скажа вуха, як я не вока, я не ад цела, хіба дзеля гэтага яно не ад цела. Мы бачым, што тут адбываецца комплекс непаўнавартаснасці. Нага глядзіць на руку і зайздросціць і кажа, рука такая важная, яна цісне рукі, яна добраслаўляе, яна трымае мікрафон. А я што? Я стаю ў абутку на падлозе, мяне ніхто не заўважае, мусіць, я не патрэбна целу. Вуха глядзіць на вока і зайздросціць. І кажа, вока бачыць прыгажосць Божага свету, яно чытае пісання, яно глядзіць у вочы людзям. А што я? Я проста улоўліваю нейкія гукі. Мусіць, я не сапраўдная частка цела. І гэтыя думкі сапраўды могуць быць у царкве. Толькі у царкве гэта гучыць крыху па-іншаму. Я не спяваю, як саліст у групе праслаўлення, мусіць, маё пакланенне не падыходзіць Богу. Я не ўмею гучна маліцца на ўсю царкву, напэўна, я нейкі халодны хрысціянін. Я не служу на сцэне, я проста мыю падлогі пасля служэння, мусіць, маё служэнне неважна. Але Павел кажа у 17-18 вершы, калі ўсё цела вока, дзе слых, калі ўсё слых, дзе нюх. Але цяпер Бог размясціў члены, кожны з іх асобна, у целе, як сам хацеў. Гэта не выпадковасць, гэта не нейкая ваша памылка, гэта Божая задума. І далей Павел кажа, гэта 22 і 23-24 верш. Але члены цела, якія лічацца слабейшымі, нашмат больш патрэбныя. І тыя, якія нам падаюцца менш пачэснымі ў целе, атачаем асаблівай пашанай. І нашы непрыстойныя члены маюць асаблівую павагу, а нашы паважныя члены не маюць такой патрэбы. Але Бог спалучыў цела, даўшы тым, якія маюць недахобы, асаблівую пашану. Удумайцеся тое, што кажа Павел. Тыя часткі цела, якія мы часта не заўважаем, хаваем, пра якія не гаворым услух, унутраныя нашы гэтыя органы, яны сапраўды жыццёва неабходныя. Вы можете жыць без пальца, але не можете жыць без печані ці нырак. У царкве заўсёды будуць людзі, якія заўсёды бачны. Ёсць тыя, хто трымае служэнне на сваіх плячах у цішыні, тыя, хто моліцца начамі, пакуль хтосьці спіць, той, хто ахвяруе, застаючыся невядомым, той, хто прыбірае, рыхтуе, сустракае і штосьці арганізоўвае. Калі заўтра з царквы знікнуць усе незаўважныя служыцелі, тады царква яна рухне. Таму што няма будзе каму сустракаць той, хто да нас прыходзіць, няма каму будзе маліцца ў цішыні, няма каму будзе ствараць утульнасць і парадак. Я думаю, усе вы памятаеце гісторыю, калі Бог загадаў пабудаваць скінію, як гэта адбывалася. Ён заклікаў канкрэтных людзей з канкрэтнымі навыкамі. Я просто нагадаю вам крыху гэтай гісторыі. І сказаў Майсей сынам Ізраіля, глядзіце, Господ паклікаў па імені Бацалеэля, напоўніў яго Духам Божым, мудрасцю, разумнасцю, веданнем і уменнем да сялякай працы і мастацкімі здольнасцямі рабіць золата, срэбра і медзі, абрабляць камені для асаджэння іх і абрабляць дрэва і рабіць ім усялякую мастацкую работу і здольнасць вучыць даў у сэрца яго. Калі мы будзем чытаць гэту гісторыю поўнасцю, мы заўважым, што ў будаўніцтве скініі удзельнічалі розныя людзі. Гэта былі мастакі, рамеснікі, ювеліры, якія працавалі з золатам, той, хто прыносіў матэрыял, і той, хто проста дапамагаў. Кожны рабіў сваю справу. Уявіце, каб разбяр па дрэве сказаў, я таксама хачу прасці, гэта духоўная праца. Або прадзедчыца сказала б, я хачу быць ювелірам, гэта лепш. Тады б скінія ніколі не была пабудавана.
У справе Божьей таксама няма нейкіх духоўных і недухоўных прафесій. Ёсць пакліканне. Калі Бог дае вам талент да фінансаў, выкарыстоўваць яго для Бога. Калі Бог даў вам дар гасціннасці, гэта так жа свята і патрэбна, як дар пропаведзі. У вас можа не быць дару ацалення, але ў вас ёсць дар спагады. У вас можа не быць дару кіравання, але ў вас ёсць дар падтрымліваць. Вы патрэбны, і без вас цела яно няпоўнае. Выкарыстоўвайце свой дар, таму што без дароў царква яна не будзе расці. І трэцяе, што таксама важна ў нашым жыцці, што адзінае цела з адзіным кіраўніком. 26 верш Павел піша: «І калі терпіць адзін член, терпяць з ім усе члены. Калі славіцца адзін член, радуюцца з ім усе члены». Гэта не проста нейкія прыгожыя словы, гэта духоўны закон. Калі ў чалавека баліць зуб, усё цела адчувае гэты дыскамфорт. Калі баліць галава, апетыт знікае, настрой падае, увесь арганізм ён пакутае з-за аднаго маленькага зуба ці з-за нейкай галавы. Так і ў царкве. Недзе у гэтай зале сёння ёсць чалавек, які пакутае. Ён, можа быць, яго хтосьці сёння ці учора здрадзіў, можа быць, у яго дыягнаставалі нейкую цяжкую хваробу, магчыма, ён страціў працу і не ведае, як пракарміць сваю сям'ю. Мы павінны разумець, што, можа быць, мы не ведаем яго імя, мы не ведаем, як ён выглядае, але гэты чалавек частка нашага цела. І калі мы сёння, можа быць, будзем спяваць, а у гэтага чалавека слёзы на вачах, нашы спевы павінны стаць яго падтрымкай. Наша вера павінна стаць яго верай на сёння. Мы павінны панесці яго немачы, таму што мы адно цела. І наадварот, можа быць, нехта сёння атрымаў адказ ад Бога, нехта дачакаўся нейкага цуду, хтосьці вылечыцца, можа быць. І калі гэты чалавек будзе скакаць ад радасці, мы мусім скакаць разам з ім. Нам не трэба зайздросціць, не трэба параўноўваць, а радавацца, таму што частка нашага цела атрымала ацаленне. 27 верш. «Вы ж тело Христовое, а паасобна члены». Павел ён піша: «Паасобна члены». Гэта значыць, што кожны з нас мае асабістую адказнасць. Мы не можам схавацца за спінамі іншых. Мы дзеючы орган. У вас ёсць функцыя, у вас ёсць задача, і калі вы сёння бяздзейнічаце, пакутае ўсё цела. Уявіце, што рука вырашыла: я сёння стамілася, я не буду нічога рабіць. А чалавек хоча есці, ежа стаіць на стале, але рука ляжыць і нічога не робіць. Ён застанецца галодным. Чаму? Таму што рука адмовілася служыць. Калі вы сёння пойдзеце ў сябе, вы замкнецеся, не ўключыцеся ў супольную малітву, не адкрыйце сэрца для Слова Божага, вы пазбавіце цела сваёй часткі. Хтосьці не датрымае вашай малітвы, хтосьці не датрымае вашай усмешкі, хтосьці не датрымае вашага дару. І самае галоўнае, што ў гэтага цела ёсць кіраўнік. Кіраўнік Ісус Христос. Сёння ў гэтай зале галоўны не прапаведнік, не лідар групы праслаўлення, не пастар ці яшчэ хтосьці. Сёння тут галоўны Ісус Христос. І наша задача слухацца яго. Галава кажа руцэ, што рабіць, вочы глядзяць туды, куды глядзе галава, ногі ідуць туды, куды накіроўвае галава. Таму калі Христос хоча, каб мы сёння гучна славілі, давайце будзем славіць. Калі Ісус Христос хоча цішыні і пакаяння ад нас, давайце мы замоўкнем і схілім галовы свае. Калі Ён хоча, каб мы даравалі адзін аднаго, давайце павернемся і працягнем рукі адзін да аднаго. Сёння не наша служэнне, сёння яго служэнне. Мы проста інструменты ў яго руках. Ёсць такая вядомая гісторыя, калі чалавек, які рабіў алоўкі, перш чым аддаць аловак у скрынку, ён прыбраў яго ў бок і сказаў: «Першым я адпраўлю цябе ў свет, запомні 5 рэчаў, і калі ты запомніш іх, ты станеш лепшым алоўкам, якім ты толькі можаш быць». І першае, што ён сказаў: ты зможаш рабіць вялікія рэчы, але толькі калі ты дазволіш камусьці трымаць сябе ў сваёй руцэ. Другое, ты будзеш перажываць балючае нейкае завострыванне час ад часу, але гэта неабходна, каб стаць лепшым алоўкам. Трэцяе,
У цябе есть здольнасць выпраўляць памылкі, якія ты робіш. Чацвёртае, самая важная частка цябе – гэта тое, што ўнутры. І пятае, ён сказаў, на якой бы паверхні цябе не выкарыстоўвалі, ты заўсёды павінен пакідаць свой след. Незалежна ад сітуацыі, ты мусіш працягваць пісаць. Аловак зразумеў, запомніў і ўвайшоў у скрынку з важнай місіяй у сваім сэрцы. І сёння мы – алоўкі ў руцэ вялікага майстра. Нас могуць заточваць праз нейкія выпрабаванні, нас могуць выкарыстоўваць на розныя паперы, але галоўнае, мы пакідаем след. І самае важнае – гэта тое, што ўнутры нас, тое, чым нас напаўняе Бог. Група можа выходзіць, мы зараз з вами будзем маліцца, і я хачу, каб мы запомнілі самае галоўнае. Па-першае, што мы унікальныя, і мы патрэбны менавіта такімі, якія мы сёння ёсць. Не спрабуйце стаць кімсьці іншым. Спытайце Бога, Господь, для якой я сёння функцыі ты стварыў мяне? Дай мне сёння праявіць сябе ў целе. Другое – звярнуцца вакол. Людзі справа і злева ад вас – гэта не нейкія выпадковыя спадарожнікі. Яны частка вас. Калі яны пакутаюць, гэта ваш боль. Калі яны радуюцца, гэта ваша радасць. Давайте мы будзем чулымі сёння. Магчыма, менавіта Бог даручыў нам сёння абняць таго, хто плача. Магчыма, менавіта Бог даручыў сёння падзяліць радасць тым, хто атрымаў нейкі цуд. І давайте будзем памятаць, што хто намі кіруе. Ісус сёння ходзіць паміж гэтымі радамі, і Он бачыць кожнае сэрца, і Он ведае кожную патрэбу. Давайте мы даверымся Яму, дазволім Яму быць кіраўніком не толькі на словах, але і на справе. Я хочу прапанаваць вам зрабіць 3 важных крока. Давайте мы з вами ўсе ўстанем. І першае, што мы давайте зробім, паглядзім на тых, хто побач з вами. Давайте паглядзім, усміхнемся, можа быть, скажем што-небудзь добрае, добраславім, таму што гэта сапраўды важна. Давайте мы зразумеем, што мы адна сям'я. Другое, што давайте мы з вами зробім, возьмем адзін аднаго за рукі. Возьмите свайго суседа за руку. Мы павінны разумець, што гэта важны сімвал. Сімвал таго, што мы звязаны адзін з адным. І давайте вось у такім стане, трымаючы адзін аднаго за рукі, мы з вами зараз звернемся да нашага кіраўніка. Давайте мы добраславім тых, хто вакол нас. Давайте мы зразумеем, што ў кожнага з вас ёсць нейкі дар, ёсць нейкі талент, які патрэбна выкарыстоўваць сёння для таго, каб царква развівалася, для таго, каб служыць іншым. Давайте мы з вами звернемся да Христа і добраславім, хто вакол нас.